Добрый дзень усім добрым людзям. Вось у нас гаспадар на сваёй кватэры паставіў такую сістэму аховы ад працечак. Ну і зразумела, калі пад табою 20 паверхаў, ты можаш столькі бяды нарабіць, што ай-яй-яй. І ён для гэтага выкарыстоўваў сістэму Нептун. Нептун, дзе прывады вось гэтыя на 220 вольтаў. Але потым ён вырашыў, каб не класці вось такія датчыкі на дратах, а каб было надзейней, выкарыстоўваць сістэму Акура. Вось гэта. Тут у нас сістэма такая. І вырашыў падключыць вось гэтыя прывады. Але бачыце, што тут робіцца? Гэты Нептун, ён кіруецца па правадам, у яго ёсць агульны, адкрыцце, ну, гэта 0 агульны, адкрыць і закрыць і земля. Тут жа ж у нас выкарыстоўваецца толькі адзін выхад L для таго, каб кіраваць адмысловымі прывадамі, якія ідуць у камплекце вось да гэтых рэлюшак. Адмысловым прывадам. На тыя рэлюшкі ідзе фаза 0, кіраванне, ну і земля. А на гэтыя ж ідзе у нас вось земля, 0, адкрыць, адчыніць і зачыніць. То бишь да чаго, што вось гэтыя Нептуны, яны зусім не сябруюць вось гэтую рэчу. Можна там праз кастэлі, можна праз двухканальнае рэле, нейкія там яшчэ рэлюшкі, але трэба мець на ўвазе яшчэ, якую магутнасць камутуе вось гэта рэле і якую магутнасць ужываюць вось гэтыя прывады. Каб не трымалася так, што яно калі спрацуе, напрыклад, двухканальнае на адчыненне, каб усярэдзіне там не згарэла. Вось такая у нас тут такое пытанне. Ну і гаспадар, дарэчы, вырашыў проста змяніць вось гэтыя прывады на тыя, якія ідуць у камплекце вось з гэтым рэле. Усім всяго найлепшага, без працечак было жыццё.